Гэты аб'ект гарадской значнасці быў узведзены ў год тысячагоддзя Брэста. Пажарнае дэпо размясцілася ў паўднёва-заходнім мікрараёне з насельніцтвам больш 60 000 чалавек. За год з дня адкрыцця часці здзейснена больш за 2500 выездаў. Выратавальнікі праявілі сябе пры ліквідацыі надзвычайных сітуацый рознага характару. Перамаглі стыхію ў 82 выпадках. Да баявых будняў у новым калектыве ўжо прызвычаіўся і Алексей Урублеўскі. Не так же давно я перевелся с Гродненского областного управления. Я очень рад, что попал в такой дружный коллектив. Очень радует профессионализм руководства подразделения, гарнизона, а также личного состава. Сёння ў падраздзяленні 41 супрацоўнік. Узначальвае маладую часць выратавальнік з 20гадовым стажам працы ў МНС Уладзімір Ігнаціў. Дасведчаны кіраўнік здолеў згуртаваць новы калектыў і падтрымлівае строгі парадак. У сваё прафесійнае свята тут працуюць у штатным рэжыме. Такая прафесія і выключэнняў быць не можа. Выратавальнікі дакладна ведаюць сваю місію і усведамляюць: чалавечае жыццё – гэта галоўнае. А работа за полугодие у нас проведена немалая. Мы 310 раз выехали по боевым выездам. Со всеми задачами мы справились. Мы не допустили развития пожаров. Были у нас и крупные пожары на предприятиях, крупные пожары в экосистемах. В преддверии хорошего, красивого праздника, Дня пожарной службы, хочу вас поздравить. Вы приходили на работу с улыбкой, зная о том, что у вас все дома хорошо. Ну и, конечно же, уходили с работы, зная о том, что вы достойно выполнили свой долг. София Бережная, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».